Зараз у мяне нешта захоп не спрацаваў. Так. Ёсць. Павінна быць зараз. Ёсць. Вжух, вжух. Вітаю, Рэгана. Трошкі не атрымалася у мяне нешта захоп не наладзіўся адразу. Прыйшлося перарабляць яго зноў. Ну добра. Сёння без опінгу, на жаль. Вось, прыйшлося прапусціць яго, каб наладу зрабіць. Што ў нас сёння? Сёння Persona 3 Reload. Я нагадваю, што ў нас зараз трохі вакуум сюжэтны ў гульне, бо невядома, куды ўсё ідзе. У нас галоўныя персанажы з папярэдняй, я скажу, не палове, мы ўжо хутчэй бліжэй да канца дзесьці, мы можа на 80% прайшлі гульню, я думаю, так. Колькі ўвогуле ў нас гадзін? У нас 70 гадзін у ёй. То бок мы дзесьці ў апошняй палове гульні дзесьці далёка, але ж невядома, колькі яшчэ ў ёй ёсць. У нас ключавыя персанажы дагэтуль яны памёрлі, і невядома, куды ўсё ідзе, і зараз проста як перапынак у гульне ідзе паездка ў Кіота, і займаемся проста звычайнымі справамі. І сёння як звычайны анімешны эпізод гарачай крыніцы будуць. А ось. Ад іх нікуды не падзецца ўжо. Ага. Так, Джунпэй ждаў сустрэцца. Вось яна якраз прапануе ісці у гэтай самай крыніцы. Добра, зараз рэч забярем. Где там наш? Пусть там наш покой. Do you know this hot spring is open for guys at certain times and girls at others? Я вам зараз распавядаю. Ці вы ведалі, што гэтыя крыніцы адчынены для хлопцаў у адзін час, а для дзяўчынак у другі? У Джунпэй уже адразу план прапануе. Ёсць верагоднасць, што мы трапім, калі мы можам праслізнуць у іншую гадзіну, калі нам пашанцуе. Але калі гэта адбудзецца, гэта ж мы будзем у гэта павінны, так? Я не знаю кепку нават. Так. Маеш рацыю, калі такое здарыцца, гэта насамрэч будзе не мы будзем у гэтым павінны. Мне так падаецца, усе варыянты прывядуць да аднаго і таго ж. So, what time does this hot spring change from guys only to girls only? Няўжо і боксёр туды ж? Ну добра, усе ў камандзе ўжо. Right. It could happen at any moment, couldn't it, Junpei-kun? You morons. So that's why we came at such a strange time. Падаецца. Гэта ўся мясцовасць была толькі для гэтага, так? Так. Я 100%... Мне здаецца, гэта такі у іх ёсць чек-ліст нейкі ў японцаў па тыпу у анімехі. Ну, анімехі яшчэ... Не, бывае, па-рознаму бывае. Зразумела, не паўсюль, але вось для персоны, мне падаецца, гэта абавязковы чек-ліст. Гарачыя крыніцы ды гэты самы пляжны эпізод. Чаму я такі шуплы? Да каб я ведаў. Someone's here. Oh man, what are we gonna do? Probably just another guy. Yeah, don't worry.
we can say we didn't know, that it's all just a misunderstanding. Wow, this hot spring is huge. Яны разлічвалі просто на якіх-небудзь дзяўчынак трапіць, але трапілі яны, вядома, на персанажаў. Окей. Oh, shit! Wow, you're right. It's as big as a swimming pool. So this is an outdoor hot spring. Unfortunately, its therapeutic benefits have no effect on me. Shit, it's them! What are they doing here this late? Yes! Yukari-san and Fuka-san! Oh, this is my lucky little... Shut up, you dumbass! They'll hear you! Who's that? Is someone there? What's wrong, Yukari? Did you hear something? То обов'язково мовлю в усіх творах. І то є файне, насамрэч. Лёгка наладзіць кантакт з аўдыторыяй. Є што пераасэнсаваць, лёгка зладзіць утульнасць. Mitsuru's here too? Раней неяк мне было занадта, ведаеце, ну, у кожнага свае розныя ўзроўні крынжовасці ад японшчыны, і вось неяк з гэтымі эпізодамі, якія амаль абавязкова мне было найбольш крынжова. Па тыпу, навошта, калі гэта нават сюжэту неяк не падыходзіць. Зараз мне ўжо неяк пофіг стала. You don't think she'd get us expelled for this, right? Like, it was guys only when we got here. It's not like we planned this, we were just goofing around. Do you expect her to buy that? No, if she finds us, then... Карацей, іх праблемы будуць у любым выніку, і ім апраўдацца не атрымаецца, іх Кіріджі закапае. Will be executed. Executed? Yeah, I think I did hear something. Fuka, could you check over there? It could be a ghost. Okay. We have to make our way out of the hot spring without being spotted. Дастаткова проста папярэдзіць дзяўчын, што акупавана. Яны сказалі... Не ведаю, гэта, мне падаецца, для падтрымкі ідэі. Але яны ўсе ўпэўнены, што Кіріджі іх закапае. І яны дакладна ўпэўнены. Ім больш бачна. У асабістасці, калі гэта чалавек, які звычайна яму на ўсё пофіг, гэта Акіхіка, калі ён такое гаворыць, ну, можа, варта яму давяраць. This is a life or death mission. If we fail, calling this an accident isn't gonna cut it. То розная культура, таму кринжаваць можна хіба са сваёй недасведчанасці. Магчыма. Мне падабаецца, як Кіхіка літаральна, ну, просто таму што гэта незвыкла ў ім персанажы, і ён такой, блін, гэта місія жыцця альбо смерці, нам трэба адсюль выбрацца, каб нас не заўважылі. Музычка яшчэ, якая звычайна перад босамі, нешта такое, ну, не напружваючая, але яна такая адзначае небяспечныя моманты ў гульне звычайна. Там Sky 500, дзякуй вялікі. What the hell should we do? Seems like a bold move, but I trust your judgment. Хаваемся ў пары. Wow, you really know what you're doing. The shadows. No, there's no one here. See? You have nothing to be afraid of. Are you sure? Looks like we bought ourselves some time. If the wind picks up even a little, we'll totally get spotted! Mitsuru and Agus are probably close too. Can't afford to be careless here. But now what? Використаємо уточку. I get it. We'll distract them with noise. Good plan. What herring? Why is it red? He can explain later.
Гэта зусім не разбурвае пачуццё небяспекі. Каліхаванне дзяўчын прыраўнанае да смертнай бойкі. Ды і ўвогуле, яно ж для жартаў. For shit and giggles. Як гавораць у Японіі. Yukari, what's wrong? What happened? There was a splash just now. We know where they are now. This is our chance. Whoa, hang on! We'll never make it if we just run out into the open like that. Пабеглі да выхаду. Пакуль яны заняты за камянём You're гэтым. like a natural-born leader. Яшчэ 900 на Among the Sleep. Go all in with ya. All right, let's move. Няўжо мы выбраліся? No, it couldn't be. Я думаў, што тут будзе абавязковы нейкі момант па тыпу нас запаляць усё роўна. Па тыпу мой выбар ні на што не ўплывае. What's this? It appears to be a rubber duck. So there really wasn't anything there, huh? Sorry. І яшчэ 1000 на Among the Sleep. Наколькі высока ўжо Among the Sleep? Я цікава, хутенька пагляджу. Мне падаецца, даволі высока. Там нехта закидваў на Little Cat Big City. Калі што, ён выходзіць заўтра. Там было ў спісе. Among the Sleep ужо на другім месцы. Ні халеры сабе. Так, зараз. Вітаю, Волчара. Little Kitty Big City. Вибачаюся. Мерку Little Kitty Богем буде стримить. Магчыма. Нам нічто не перешкоджає так само його постримить. Is it just me, or is the water a little too hot? I'm getting kind of lightheaded. Yamagishi appears to be stripped of her abilities when stripped of her clothing. Obviously. How intriguing. Each individual human body has its own distinct characteristic. To be more specific. Okay, that's plenty, I guess. Let's go. I'll treat you to some ice cream. Ice cream? That's a highly efficient way to cool down. I don't know how, but we made it out. All thanks to you. Яких так розмовляє, быццам бы гэта рэальнае смертнае пакаранне нас чакала. One wrong step, and Mitsuru would have had our heads. Where'd Junpei and Mochizuki go? Я не бачу. Дзе яна? Junpei-kun and Ryoji-kun are lying on the ground over there. Their faces are all red. Are they okay? I bet they were doing something stupid again. Just leave them alone. Oh, looks like the heat got to them. Guess they got what was coming. Окей, не настільки цікавий епізод, як я розлічував. Апошній день, потім вони поїдуть з Кіото назад. Okay, everyone. You all remember when we're meeting at Kyoto Station, right? You better make sure you're on time. If any one of you is late, I'm the one who pays the price. I thought Kyoto was gonna blow, but it actually wasn't that bad. Well, mostly because of last night. Так а що на конту вчора, Джунпей, блін, ми ні халяри не бачили. Ми тільки збігли. Damn it, keep your voice down. Crap, here they come. What's going on, guys? Ну, мне падаецца, конец сусвета адмяняецца. Ну, як мінімум, ён захраз. We're just passing
Так что я не думаю, что это настолько небяспечны цмок. Але халера его ведае. Гуня наўмысна робіць зараз перабівачку на цэлую поўню, нічога не халера амаль не адбываецца, толькі такія размовы паміж персонажамі і адпачынак. What are you reflecting on? Ну і вось новага персонажа яшчэ дадалі ў гісторыю, але адзінае, што я не разумею, хто ён такі ўвогуле. Мне падаецца, ён не чалавек. Для тых, хто не ведае і без кантэкста, вось той у шаліку, другі злева, хлопец. Ён новенькі і халера ведае, ён трохі дзіўны. Take it to the grave. Oh, welcome back. Oh, У Тартар сёння ніхто не пойдзе. І час бавіць, хутчэй за ўсё толькі Кармар ужо дае бавіць час. Давайте пойдем, чому б не. looks like Koromaru's really happy to see you. You guys have been gone for a while. You guys must have had a lot of fun on the trip. You've all been talking about it non-stop when we hang out in the lounge. Koromaru and I were the only ones left behind at the dorm, so it was really quiet during that time. I can't remember the last time I spent so many nights without hearing a peep. I stayed up late watching TV with Koromaru in the lounge. Then I'd doze off for a while, but it was actually so quiet. I couldn't sleep right. I think there's something he wants. Ён час тут знаходзіць некаторыя рэчы і я не ведаю, трохі ў гэтым толькі сэнс усяго часу з Кармару, калі выводзіш яго на вуліцу. Не, яшчэ з некаторымі персонажамі адносіны падвышаеш, вось это карысна. Так, 11 дзён да поўні наступнай. Мы не ведаем, што будзе адбудзецца ў поўню. Раней прыходзілі моцныя цені, а зараз невядома. Нам бы схадзіць у Тартар, там чалавек ёсць, якога трэба выратаваць. Падаецца, ці не. Не памятаю, трэба схадзіць да гэтай самай, да дашкі, на якой гэта напісана. Тыдзень кар'еры, я нават не ведаю, што за халера. Яны апісваюць гэта як момант, калі... Ну, і яны проста прыходзяць на працу і нават працуюць ужо, проста ім не плацяць за гэта. Я не ведаў, што такая практыка ёсць. You know what? І мы яшчэ не ведаем, якую працу нам дадуць на наступным тыдню. You good? Так, пачынаецца наступным тыдню, зараз субота і пачнецца на аўторак. Цікава, калі там наступны тыдзень будзе таксама хутенька праматана, гэта атрымліваецца мы... трэба глядзець, што ў нас за статус па людзях гэтым. Так. У горад. Глядзім, ці трэба кагосьці ратаваць, бо я не памятаю. Дзесьці вось гэта дашка. Ну вось, мы не выратавалі людзей трох, але гэта было ўжо даўно. І новых няма. Дзіўна. Окей. Что тут робіш? Так, то бок атрымліваецца, ратаваць людзей з Тартара нам не патрэбна. Калі ёсць жаданне яго даследаваць, то мы можам пайсці ў яго па свайму жаданню пакуль што. Спадзяюся, што не з'явіцца, няма штосьці у мяне жаданне ў Тартар бегчы.
Так. Так, мы вярталіся зноў у школу. У мяне ёсць... Усё мне цікава, ці ёсць у нас магчымасць пабавіць час Кіріджа? Вось, нарэшце. Это давно уже такой магчымасці не было, я ўсё правяраў і не было. Яна тут не стаяла. Яна можа быць нашым сошал-лінкам таксама, але для гэтага трэба было мець як мінімум 6 ўзровень ведаў. Hello. І вось пачатак яе сошал-лінка толькі. Амаль у канцы гульні. I see. So, Я, конечно, ожидал испытать її. I need to know the etiquette of this place. Are there any customs I should follow? У яе праблема нават проста ў невялічкі рэстаранчык прыйсці, бо і адразу ёсць нейкія правілы, этыкеты і ўсё такое. Oh, understood. So it's important to eat quickly then. Sounds sensible. I imagine said eagerness shows respect to the chef as well. Now then, let us begin. Bon appétit. What a fascinating flavor. I thought it's strange at first, but it carries with it a Потому што яна ожидала аб нечым з намі паразмаўляць, але мне падаецца, гэта не наконт ежы. This is quite delicious. Excuse me, Monsieur Chef de Cuisine? Chef de cuisine? Talking to me? Your ramen is absolutely wonderful. It's been a while since I last gave my compliments to the chef. What do you use for the bouillon? Bouillon? What the hell is that? You're asking about the recipe? Sorry, miss, can't tell you. That's how we put bread on the table. So it's a secret recipe. I completely understand. You don't have to tell me. You mentioned this dish puts bread on the table? I suppose that means it comes in sandwich form as well. I see. What a fascinating delicacy. Я думаў, што яна трошкі адарваная да астатніх, але не ведаў, што настолькі. Для літаральна незразумела нават базавыя прынцыпы, як рэстаранчыкі маленькія працуюць. The recipe of something this delectable could likely be patented and sold for quite a profit. Oh, sorry, my imagination got the best. Сюди його проводив загинувший хлопець. Так. I'd been wanting to try ramen for a long time. Do you find that unusual? Oh, that's good to hear. Зараз буде як Плантон шукати способи прокрасти таємний рецепт. Сподіваюся, ні. Я сподіваюся, історії про це не I буде. never had the opportunity to eat this kind of food. Почати все, яє сошалінг, це по типу яє непорозуміння простих речей. По типу настільки... The style Я не of упевнений restaurants докладно. is Ну, звичайно, імператриця Аркана, це яка показує по типу керування, але з материнського боку таким. Материнський керівник, скажімо так. Але ж гэта я не ведаю, я не ведаю якой сэнсу адваротнай арканы імператрыцы. Можа гэта зараз, ну, яе неяк по тыпу дапаўняць гэта. Каб ведаць сімвалізм, тады можна было бы разумець, што спрабую распавесці гульня тут. Гэта тая гульня, у якой по тыпу, ведаеце, чаму ты самыя фіранкі былі фіолетавыя, так? Гэта вось таму, што, блин, не просто таму, што яны былі фіолетавыя, тут літаральна спецыяльна робіцца. Але сэнс закладзены таксама лепей разумець, каб разумець усё. Ось. Ну, для гэтай часткі. Тут дакладна яны ў нейкі сімвалізм уходзяць вельмі глыбока. I have to admit, Занадта something I've нават. always wanted to try. I'm glad we came here today. You've already taught me so much about ramen etiquette. Не, у яе звычайная аркана імператрыцы. Мне падаецца, адваротнай арканы тут няма ўвогуле. Мне падаецца, цені з'яўляюцца адваротнай арканай. Ну, по типу, тені з'являються адваротнай арканай вось усіх.
Это ў пятай частцы, наколькі памятаю, усе арканы наадварот у галоўную герою перагорнутыя. Thou hast established a new bond. Што хацеў сказаць аўтар? And now chooses to create a persona of the Empress Arcana. Я памятаю, што водгукі былі на, ну, па тыпу сярод фанатаў, што ў трэцяй частцы ёсць персанажы літаральна проста каб запоўніць карткі. I didn't notice. Галоўных персонажаў гэта не кранае, але вось дадаткова просто дадалі сошал-лінкі, якія існуюць просто для таго, каб існаваць, вось і ўсё. Таму што патрэбна ўсе карткі запоўніць, вось такая ідэя была. Потому што на некаторых можна літаральна забіць, у іх гісторыя ні аб чым. Yeah. Huh? А ці вырасла ў мяне моя? Што я там пасадзіў? Шпінат мне падаецца ўсе апошнім разы, я толькі яго і саджаў. Праз 4 дні. Людзей усё яшчэ ратаваць не патрэбна. Дзіўна. 11 дзён засталося да поўня. Мак вырошчваць? Няма ў яго ў мяне. I have a suggestion. I comprehend. Так, от Артур мы докладно не идем. Hey there. Это мы уже глядели. Hey, Сфукай тады. Пойдем наши доглядать. Пинат нас. Ось. Я ось сам дзюлены, лепей бульба за магію адказвала. Wow. Але гэта, ну, рэальна, асабістасці зараз ужо не так адчуваецца, таму што персанажаў хапае, але ўсярэдзіне гульні было просто аграмедны тартар, які трэба даследаваць, і мана ніяка не хопіць. А хутчэй за ўсё. Окей. Я зараз скончу думку ўжо перад тым, як працягваць глядзець. Калі мы пойдзем, калі ў нас будзе момант, калі трэба прабіць вельмі далёка гэты сам тартар, вось зараз, напрыклад, мы ўжо да халеры дзён туды не ходзім, звычайна мы хадзілі там, ну, 1-2 разы за поўню. Апошнія разы дык увогуле там по тыпу 1 раз заходзім, мы на 2-3 гадзіны там знікаем. Вось. І мы просто прабівалі за 1 раз вельмі шмат, ну, то бок вялікую колькасць. Калі мы пойдзем так, напрыклад, у канцы перад самай поўняй, то нам спатрэбіцца шмат маны. Альбо калі ў нас будзе так, што да самай поўні нам не патрэбна будзе ісці ў тартар, і мы вырашым потом па сюжэту дзесьці спатрэбіцца там яго прабіць далей, нам прыйдзецца да халеры гэтых прадметаў, бо ў ідэале будзе, ну, зразумела, за 1 дзень гэта ўсё зрабіць, а не ў некалькі дзён. У некалькі дзён будзе прасцей, але зноў жа, гэта час, які ідзе наперад. Хімічнай лабараторыі не, няма. What am I drawing? Што я малюю? Why this? Чаму гэта? What? It's been a while. О, яны не... Ісус усё яшчэ жывы. That voice. I'm glad to Добра. see you once again. Я нават больш задаволены, што гэтых персонажаў не выпілілі з гульні, бо неяк было бы дзіўна. Воскрес, так, з Пасха яго. Справа ж у тым, што калі іх выпіліваць вось гэтых двух, то яны былі бы тады настолькі прахаднымі персонажамі, ну, па тыпу бессэнсоўнымі амаль. Для тых, хто не ведае, усе трое зараз перад намі, гэта групоўка Стрэга, гэта групоўка, якая супрацьстаіць нам.
Мы жадалі знішчыць цёмную гадзіну, а яны спрабавалі нам перашкаджаць. Спрабавалі перашкаджаць, але зараз я ўвогуле не ўпэўнены. Таму што апынулася так, што забойства ценяў робіць толькі горш. Яно набліжае нейкі момант знішчэння сусвету. Яны перашкаджалі нам, але можа недастаткова, можа яны толькі спрабавалі пацвердзіць, дапамагчы нам, скажем так, іх забіваць. Яны ўсё яшчэ маюць магчымасць запынуцца затычкамі. Так могуць. Ось. Пакуль што не зразумела ўвогуле по тыпу хто наш вораг, дзе праблему, як праблему вырашаць. Так, інструмент няўжо яна чыніць нарэшце? Не чыніць сваю. Ён даў ёй абуджальнік. Recognize your own evoker. Now there's nothing in the world keeping you here, yes? Зараз нішто ў сусвеце не павінна стрымліваць цябе тут. Takaya. Surely you understand. Спадзяюся, ты разумееш. Табе няма куды ісці. Твой адзіны выбар ісці з намі. You know all too well that death is not to be feared. Ты добра ведаеш, што ж такое? Ты добра ведаеш, што смерць не варта баяцца. You need only fear. Табе толькі патрэбна баяцца. I know, Takaya. Я ведаю. Excellent. Добра. It's all his fault. Каго? Такая павінна? У чым ён павінна? Ever since he started getting too close. Жунпэй. Every single day. Не до канца разумею, чым яе праблема. З самага таго моманта так ён пераконваў апостолаў далучыцца. Такі змрочны Ісус. З самага першага моманту, як ён пачаў набліжацца, я не хвараваць suffer пакутавала кожны дзень. And now І зараз я баюся памерці. die. Hey, Chidori, hurry it up. Manjia, let's go. Ідэя пайшлі. Окей. Пакутаваць, так. У мяне нешта з галавы вылецела. У выніку яна збегла са шпіталю. Окей. Што гэта змяняе? Яна доўга там сядзела ў гэтым шпіталю, гэта ніяк не змяняла, але ў яе змянілася, яна змянілася, яе бянтэжыць ужо жаданне не яна ўжо не настолькі не баіцца смерці. А чаму у іх у гэтым завязка? Чаму яны? Ну ладно, можа я зараз занадта глыбока спрабую капаць. Просто паназіраць прасцей. Ды за лячэнне і так плаціла Кіріджа груп. Нападаецца, у іх грошай увогуле няма. А не, пачакайце, адкуль у іх грошы? У іх жа павінны быць грошы. Ну, у гэтых у стрэга. I'm good. Not bad, kid. 49 800. Давайте надбаем. По мне. Надбаем, блин, что у меня за слово сегодня? На вопратку. А на револьвер есть. Может там усе гроши на револьвер то и сышлі. Так. Баем сейчас з моей.
Вычварынка, дзе гэтая, яна нас тэлепартавала зараз у гульне у ММОшкі, у якой мы зараз з ёй знаходзімся. Яна тэлепартавала нас, выкарыстоўваючы магію, на нейкую прастору. І яна гаворыла, што яна выбачаецца, яна збіралася даслаць чат нашай размовы з ёй да адмінаў у гульні, каб яны не зачынялі хоць некаторыя сервера, я так разумею. Але ж я ведаю, як гэта павінна спрацаваць, што яны пакінуць гэты сервер толькі за гэтага. І вось, ну, мы пытаем, гэта за гэта ты выбачаешься? Яна не збіраецца ў выніку іх адпраўляць. Чаму ты перадумала? Яна прачытала нашы размовы, і ёй не спадабалася, што яна ўбачыла. Яна не заволена сабою, бо яна літаральна гуляе ў ММО, каб паскардзіцца на сваіх супрацоўнікаў. Яна плануе сысці, просто нават не працягваць ММО і ніяк не спрабаваць яе там, ну, нешта з гэтым рабіць. Забівае, карацей. Пірацкі сервер на дапамогу. У сэнсе, што канкрэтна не зразумела. Яна палічыла, яна па тыпу такая, я жадаю пакінуць гэту гульню як ёсць, але потым, калі прайшла тое, што мы перапісваліся, яна зразумела, што ёй не падабаецца, што яна сядзіць у гульне, і адзінае, што яна ў ёй робіць, гэта скардзіцца нам на тое, як дрэнна ў яе ў жыцці. Тыпу, незадаволеная яна. Пра перапіску і серверы, там быў момант, калі яна пажадала адправіць распрацоўшчыкам запісы таго, як мы размаўлялі, наш персанаж з ёй, з Майяй размаўляў, таму што яна палічыла, што бачыце, людзі тут жывуць, і гэтая гульня ім патрэбна. Вось, яна збіралася ім адправіць, каб яны не зачынялі гульню. Вось такая прыкладна логіка. Я не ведаю, як гэта павінна было спрацаваць, але, ну, добра. Тут не для таго, я зараз разумею, для чаго гэта было ўвогуле гэты момант дадзены. Не, можа, гэта ў 2006-2007 яшчэ і спрацавала бы, халера яго ведаю. Просто, ну, зараз неяк. Да нават тады было дзіўна бы. Яна вырашыла змяніць свой падыход і проста зрабіць сабе лепей чалавека, скажем так, вось яе ідэя была. Зараз яна... Гэта яе апошні ўзровень аркана. Усім у гэтай гульні патрэбны псіхіатры, так. Я не памятаю, што мне даюць за гэта. Так, добра, мы атрымалі персону. Я вось не ўпэўнены, ці я магу іх неяк прызываць, альбо што? О, яна пакінула нам паведамленне, што яна любіць, кахае нас, выбачце. Але ў ангельскай таксама не вельмі ёсць розніца паміж люблю і кахаю. Не, усё ж такі ёсць. Усё ж такі ёсць, нешта ты прыдумаў сам сабе зараз. Так. Будем поляпшать наших
Yes. Я зараз думаю. А, у мене ж є там ще програми зосталися. Ну, уже опошні просто використаємо. Уху, темная година, давно не бачилися. Фарос. Sorry to wake you. В чому проблема? I'm not Я не sure ведаю, how як to це say сказати. this, but you need to go to the Але fourth там floor. потрібно пройти на 4-й поверх. Спешайся. What's going on? Що відбувається? Yamagishi detected a presence. Ямагіші зауважила присутність. Other persona users. Інші They're користувачі outside персони. Tartarus. Яни дзвонку Тартара. Other persona users? Інші користувачі персони? Ти маєш на увазі Strega. Стрега, яни все ще живі. They're still alive. Those bastards! First the dark hour doesn't go away, and now Strega. Початку темна година нікуди не сійшла, і зараз Стрега ще верталася. What's going on? Якого хера відбувається? Yamagishi, can you see who it is? Ямагеш, ти можеш побачити, хто це? Справа ў тым яшчэ, што без навігатара вось гэта дзяўчына Чидоры, якая была ў шпіталю, яна магла хаваць дзеянне Стрэгі ад нас. Калі гэтыя двое загінулі, ну, зразумела, не загінулі яны, не халяры, мы проста перасталі іх шукаць, то бок іх гэта трохі ўратавала. Яны маглі што заўгодна рабіць у гэты момант, і Фука бы актыўна іх не шукала. Але зараз, хутчэй за ўсё, яны раскрылі сваю пазіцыю спецыяльна, каб яна іх знайшла. There's only one of them, but Там толькі адзін з іх, але I thought she Але я лічыла, што яна ў шпіталю. Яны яшчэ не ведаюць. She's inside. Яна ўнутры. Што? What's wrong? Long time no see. Даўно не бачыліся. Што? Якога хера? Chidori? She hijacked the transmission? Яна прорвалася праз скорость трансмісію. I can't stand the sight of you all anymore. Я не магу ўжо глядзець на вас усіх. So I've decided to get rid Так што я вырашыла пазбавіцца ад вас. Come to me. Ідзіце да мяне. Yamagishi! Я ў парадку. I don't get it. Wasn't she in the hospital? Я не разумею. Я думала, што яна ў шпіталю. Junpei, do you have any idea what's Жунпэй, going ты on? ведаеш, што ўвогуле адбываецца? Junpei? Shut up! I don't know shit! Заткніся ўжо, заваліся, я не ведаю, што адбываецца. God damn it! Ух, блін. Раззлавалі яго. Junpei, come back! This is almost certainly a trap. Гэта дакладна But it's пастка. Strega we're dealing with. We can't just ignore them. Але гэта Стрэга. Усё ж такі Стрэга. Мы не можам проста іх ігнараваць. And if we confront them, we might gain some insight on the current Калі situation. мы будзем з імі змагацца, то мы хоць што можам нешта даведацца. Please be careful. I only sensed one person, but the other two could be Я чула nearby. толькі аднаго чалавека, але іншыя могуць быць недалёка. True. Leader, we have no idea what they're planning. So choose your team wisely. Мы не ведаем, што яны збіраюцца рабіць, але будзь асцярожен. We'll go after Iori once you're ready. Мы пойдзем за Ёрай, як толькі ты будзеш гатовы. Окей. Набіраем каманду. Захаваемся. Што у нас ёсць? Ось. Зноў прыбіраем усіх. Джунпэй недаступны. Па ўзроўням у нас даволі далёка. Непрыемна як. Давайте возьмем Кена, Карамару, хоць яны, яны амаль на больш, чым на 10 узроўняў ніжэй. Это дрэнна. Возьмем Юкары, выцягнем. Я думаю, выцягнем. Хоць як-небудзь ды выцягнем. Справа ў чым, на Карамару і Кене зараз павінна вісець такі баф, які павінен ім адразу падняць узровень там 10 на 13 узроўняў, каб яны дагналі мяне.
Вось, але ім патрэбна хоць як мінімум адна бойка. Як мінімум для гэтага. Паспрабуем, мы ўжо захаваліся, таму просто паглядзім. Yes. Chidori! What's going on? Чидори, што адбываецца? Размаўляй са мною. Doing this doesn't make any sense. Рабіць гэта не мае ніякага сэнсу. I mean, I know I'm not that smart. And I've done a lot of stupid things. Я ведаю, што я не вельмі разумны, я ведаю, што я рабіў шмат дурных рэчаў. But this is wrong. Але гэта неправільна. Fighting each other. Мы не павінны змагацца адзін з адным. Junpei-kun, look out! Whoa! Воу, у яе топор? У яе, пачакайце-ка, у яе топор на нейкай вяроўкі, нешта такое. Hey, that was close. You could have killed someone there. Chidori. What? Get back, Junpei. Але дзе Джунпей? Talking won't solve anything now. Размаўляць нічым не дапаможа зараз. It's too dangerous! I know how you feel, Junpei-kun, but please, just back up! Medea. This isn't where I belong. I've known that from the start. Гэта не тое, дзе я належу. Я ведаў гэта з самага пачатку. Chidori! What the hell's got Чидори, якога хера з табой здарылася? Ок. Можа не тое, каб дрэнную каманду сабралі на супраць яе. Блин, трэба лячыць. Так, прааналізаваць мы не можам. Take a little more time. Секера бумеранг. Каб яе полностью вяртаем здароўе. Thanks. Keep it together. Так, святло. Добра, хоць ведаем, што яна... Вось так. Пакуль прабіваецца амаль усім. Takaya was right. You're all just a nuisance. Get ready. Оу. Конец бойки. Так. Работаем яшчэ раз. Каманда нармальная. Плюс-мінус. Наадварот, самыя слабыя ў гэтым выпадку атрымліваюцца мой галоўны персанаж і Юкары, якія чамусьці з больш высокім узроўнем, але забіваюць іх вельмі хуценька. Так. Просто палечымся. А ці ёсць нейкія магчымасці, каб вось абарону падняць? Усім. Will this work? Няхай падлечыць. Замест атакі. Давайте собі якая слабость. I have to do this. Takaya was right. Get ready. Ну і што, яна зараз заб'е адразу? Яна просто, падаецца, мне адразу крытом прыбівае. My head is spinning. Балюча. Так, дзе там у нас?
это не то. Если был персонаж одному союзнику. А где было? Ой, нормально. Вообще команда краху подлячиться. Thank goodness. Keep it together. Святло не працуе. Электрычнасць можа. Хутчэй за ўсё слабасцю, як і дагэтуль не будзе просто. О, ён выкінуў 5000 йен. Карамару, якога хера? This pain is nothing compared to the suffering I'm feeling inside. This is nothing. I don't feel it. О, яна лечыцца на 2800. Нам дакладна трэба шукаць слабасць. I see. So this is А няма слабасцяў. Нам трэба знайсці, просто накласць на нейкі статус і пачаць прабіваць. Давайте зноў падыму абарону. Альбо нам трэба просто пратрымацца супраць яе, я не ведаю. Блин, я ще гроші викидываю. Карамару, внисе. 10 000 йен уже згубили. Так, я зараз поспробую зняти. Ось. Здымем гэты конфуз з Карамару. Чаму? Чаму ты мяне не пакінеш? Гэта, я так разумею, на сваёй персоне. Я не ведаю, я уже зусім не ведаю. Джунпэй. Chidori. Вясёлая сякера ў яе. Калі ўсё гэта не працуе, які сэнс тады? Спадзявацца на крыт? Давайте бар'еры попадымаем на ўсіх, каб адлюстроўвала назад атаку. Чаго ён грачыма шпурляецца, бо статус канфуза наклалі, і тады персонаж пачынае рабіць рандомныя рэчы. Тое ж самае можна класці на ворага. Не, у мяне нават і блізка такога ўрону няма, як яна робіць. Атрута. Щось зусім не спрацуе. Так, яна ўвогуле блакуе гэта. Ну то... Окей. Яе, мне падаецца, паддушвае свая ж персона. Я сказал тебе, не крана меня. Chidori, please. Tell me why you're doing this. Хто даў сабаку гаманец. Ён жа самы разумны, грошкі павінны быць у яго. Ён можа іх на гэтым самым кудысьці акцыі нейкія набыў за іх. Тое, чаго я баюся больш за ўсё, не смерць. Я баюся гэта прывязанасці. Ага. When I do, I become horrified by the thought of loss. My possessions, my life, everything. Калі гэта здараецца, я пачынаю баяцца, што абдумцы страціць гэта. Страціць мае рэчы, маё жыццё, усё. That's why we only ever live for the moment. Это за гэта мы жывем у моманце. But you, Junpei? Але ты, Джунпэй, прынёс мне боль, які я ніколі не жадала. What? Што? When I'm with you, Junpei, I fear everything. Окей. I fear loss. I fear death. Я боюся страту, я боюся смерць. I fear my time with you will end. Я боюся, што мой час з тобою скончыцца. That's why I... Таму я і... Chidori. Окей. That sense. Это адчуванне. What is it? It's the others from Stray
Ostatnie sestrygi. How did they? Bastards! You just don't know when to give up! I refrained from interfering as requested, and look what became of it. Chidori. Nie, no sama zapytała ich, kabieny nie przeszkadzali jej тут. You've been poisoned by them. What the hell does that mean? You freaking ghost! I am no ghost. Fate simply permitted me to live despite my detachment to life. You might say I was chosen. Bastard! Ён не гучыць так быццам ён прагучаў так быццам бы ён рэальна яны збіраліся тады загінуць, калі мы сустракалі з імі апошні раз. That's it! I'm not letting you do this to А што ж іх тады вяртала да жыцця? I'll protect Chidori with my life! Junpei. Chidori, come with me! Don't stay with these guys! Рэвальвер, самая эффектыўная. Junpei, look out! Junpei. Я думаў, на ім сюжэтная броня. Альбо на ім сюжэтная броня. I'm so glad you're awake. Я так рада, што ты учыняў. Chidori? Я думаў, што я... I was... I guess I was wrong. Я думаю, я памылялася. My fear, my heartache, I blamed it all on you, Junpei. I'd never felt that way before I met you. Блін, ён так дзіўна размаўляе. Ён дакладна памёр, я так разумею. And for the first time in my life, I realized what I wanted. Упершыню ў сваім жыцці я зразумела, што я жадаю. And Што гэта? what? I Я жадаю быць з табой, Джунпэй. want to be А with you, заўсёды. Junpei. Forever. I... 100% ён загінуў. I... І вось з-за таго, што я паклалі ў медложак у падзенні і кепцы, я упэўнены, што ён памёр. But it could never last. Такі пафасныя. Так, японшчына. Але тут занадта нават уже трохі. We are different from you. Since the moment I gained my power, I've known the day I was going to die. З таго моманту, як атрымала сваю моц, я ведала той дзень, калі калі я памру. The very thought of it horrified І гэты me. момант заўсёды пужаў мяне. Up until then, I'd never once thought about death. До таго самага моманту я ніколі не думала аб смерці. But I realize now, dying means Але я разумею, што калі памру, то ніколі больш цябе не ўбачыў. Chidori... that's why this is for the Два best. спосабы ўзаемадзеяння Ісуса. Пафасна пабалбутаць і страляць у твар. Ёсць яшчэ трэці, ўваскрэснуць. Таму так нават You лепей. can't die here, Ты не можаш Junpei. памерці тут, Джунпэй. Me? Die? Я памерці? What? What the hell? Junpei-kun! Junpei! It's her persona. Does it have the power to bestow life? I don't believe it. She brought him back from the dead? But wait, if she goes as far as completely reviving someone, the cost for that would be...
Chidori! So it worked. I can hear you. The sound of your beating heart. But dumb. That's all I needed to know. Now I can go on living in you. I'll always be with you. Huh? Hey, Chidori! Stay with me! What the hell are you even talking about? Hey! This is how it has to be. But don't worry. I'll protect you, Junpei. Always. Yeah, same. I've got your back. I'll do everything I can to protect you. So come on. This might be all I ever needed. Just being in each other's arms. It's nice. Chidori! I love you, Junpei. Thank you. Chidori. You're kidding, right? Chidori. Say something, please. Chidori! Pitiful. Such a meaningless end. Окей. Мені подається, зараз Джунпей переключиться у режим берсерка і наваляє усім. Meaningless? Об'єдналися дві персони, Гермес і Медея. І это стало Трисмегистус? Хто б я не ведав. Каб я ведав, хто це такі. Medea? Burn in hell! You won't get away with that! Junpei! My, that was quite a spectacle. Now, allow me to respond in kind. Takaya, don't! Don't forget about your mission. You don't gotta waste any more time on him. Я тут зелененькой миссии. В чому же ваша місія? Яшчэ кейс адчыніце, калі ласка, мне цікава, што I там. have a much greater purpose to fulfill. And since you have no means of destroying the Dark Hour, there's no point in dealing with you any longer. Enjoy squandering what little time you have left. Get back here! Junpei! Let me go! I'll... She entrusted you with this life. Так, Гермес
Трысмегіст гэта імя сінкрэтычнай боскасці, што спалучае ў сабе рысы старажытна-егіпецкага бога мудрасці Аристотота і старажытна-грэчаскага бога Гермеса. Окей. Don't just throw it away. Chidori. У мяне ёсць крыху адчування, што мы так і не даведаемся, што там у валізцы да самага канца. Oh, God, this is so hard. But it's not just my life anymore. Junpei. Яны збеглі. Гэтыя збеглі? Окей. Ну і з чым мы застаемся? Мы, атрымліваецца, зараз у нас ёсць... Мы ведаем, што стрэга вярталіся. У іх -1. Так, трэба захавацца. Але ж у іх ёсць нейкая мэта. Яны таксама ведаюць пра тое, што мы не можам аніяк... Яны бянтэжыліся, што мы можам знішчыць цёмную гадзіну. Але насамрэч зараз, ведаючы, што мы нічога з гэтым зрабіць ужо не можам, яны нас проста забілі. Па тыпу, не ведаю. Ён так і сказаў, па тыпу, можаце ўжо рабіць, што жадаеце, таму што у вас часу засталося не тое, каб шмат. Дзіўна, мне здаецца, было б лагічна, калі персона Джунпэй ператварылася ў нешта пра помсту. Так, але помста круто. Можа, яны больш хацелі падкрэсліць именно тое, што яго именно выратавалі. Дзе там яго? Теургія персона вось яго. Новая. Окей. Mystic figure for represent. Так, вось аб'яднанне Гермеса, Тота, яго поўнае імя Трисмегістус. Трыжды... Што цікава, яго, калі ў іншых персона змяняла нешта, то ў яго персона проста дапоўнілася чымсьці. Трыжды вялікі Гермес. Окей. Короче, вялікі, так. Просто думка, што ў астатніх змена канкрэтна персона адбывалася, то бок яна з адной пераўтварылася ў іншую. Тут гэта именно момант аб'яднання. Было б ідэальна, каб была боскасць, якая аб'ядноўвала бы Медею і Гермеса. Гэта было бы круто. Напрыклад, я не ведаю... Не ведаю, няма добрай ідэі. Але ж вось гэта яны ждалі падкрэсліць. Вядома. Дзіўна ўсё роўна. Ўсё роўна вельмі дзіўна. Так, мы можам пайсці у... сюды вось. І мы можам пабавіць час з маленькай дзяўчынкай. У нас тут амаль таксама з ёй... 7 ўзровень. I'm kind of hungry. Let's go out to eat. What do you want to get? Oh, I want a frog burger from Wild Duck. Come on, let's go. Я сумнеў, у мяне вялікія сумневы, што ў яе праблемы з бацькамі выправіліся. The other day, they talked to me about why they were getting divorced. It was sad. But I listened to the whole thing. Did I do good? Яны, я так разумею, што ўсё ж такі яны будуць разыходзіцца, але проста яны, скажем так, пачалі размаўляць з ёй на гэтую тэму, як мінімум. So, Mom and Dad, they said when there's no love, it's hard to stay married. But they said not to worry, because they would love me no matter what. So I told them it's Не okay халеры. if we get divorced. Яна, карацей, яна пачула абмеркаванне сваіх бацькоў, і яны распавялі ёй, чаму яны разыходзяцца, аб'яснілі праблему, тое, што яны адзін аднаго не кахаюць, і паразмаўлялі з гэтым ёй, і сказалі, што яны ўсё роўна будуць любіць яе, нягледзячы ні на што. І яна нават пагадзілася за гэтым. Цяжка сабе уяўляю дзіцяці, але яна пагадзілася.
to live with someone you don't love. Hey, so I have to choose if I want to live with Mom or Dad. Who do you think I should pick? Блін, яна пропонує нам вибрати, з ким вона буде жити, з татою або з маті. I don't know what to do. Oh, if I go with Mom, I might have to move somewhere far away. And then I won't be able to play with you anymore. It's no fair. I miss you too much. Окей. Ну, яна поки не вирішила, я так розумію. You better get home. Hey, will you hold my hand on the way home? Oh, welcome back. Окей, Джунпей там в своїм покої, я так розумію. І... Він, ось. Окей. Немагчыма до його достучаться. Так, ці ёсць у мяне? Давайте у молу яшчэ сходзім. 9 дзён, это не той каб шмат. Я так разумею, не з'явяцца ўсё ж такі людзі, якія заблукалі ў Тартары. I'm looking for. Are you accepting a request? Let's hear the result. Oh my. Нічого Very well. обов'язкового. Альгрего відео. Малих это увогуле у мене нагадує. Почекай, які мали? Амада? Він же сам адекватний з їх. Не брати за ще команди літерально Йон. Але просто його трошки криповість у тим, що ён поводить себе як дорослий. Не по узросту, так. Ён докладно не по узросту. Ну, по типу, до своїх 8 годов, по типу, розважати, як не ведаю. Ось. Ну так, трохи є. Зараз Керрі подумав, там так трохи криповий. Але адекватний. Хоч щось, хоч нейкий плюс. Блин, у нас литерально скончивается активность. Просто настолько активно робили что-нибудь, хоть что-сти заўсёды. Мы ўсё яшчэ не вырашылі, як з тым монахам Social Link пачаць развіваць у клубе. Дзе ён там? Трэба бухло дзесьці здабыць. А вось нават яго тут няма. Я уже не ведаю, можа я праваліў яго Social Link і ўвогуле яго не атрымаю ніколі. О, блин, разные варианты предсказания есть. Пустите меня. Новые сайты. Навошта ён? Чаму іх шмат могу набыць? Это упершыню такое? Ну давайте набудем некалькі. Не каштуйте маю нічога. Нейкія каштоўнасці яшчэ, якія я не бачу ўжо. Вось гэта можна набываць тут. Якіх у мяне і так да халеры. Халера з ім. Блин. Можна яшчэ да граю дайсці. Пра яго. Новая зброя з'явілася. Ужо зброя пакрыху перавальвае за 250 па ўрону. Трэба глядзець, што ў нас 190. У Джунпея неблагая і так.
So feel free to Кихика. browse. Take as long as you need. Не, у нас не только зусім дрэнна. Вось кому можна набыць, я так разумею, гэта Айгіс. Не, Айгіс это таксама яшчэ Нарм падыдзе. What are you looking for? Не. What are you looking for? You finished? Come back soon. Не настолькі ўсё дрэнна, каб набываць, ужо пачаць зброю. Блин, у нас не только шмат. Зусім. А, спасылачкі гэтыя, якія атрымалі, давайте іх паглядзім. Так, яшчэ адзін момант, які я прапусціў. Наш гэты Ісус такая, ён жа быў каля Тартара. І калі так, то ён літаральна яны там нешта робяць у ім. А мы такія, ну, па тыпу, ён быў там і нармальна, і ўсе пайшлі дадому. Так. Гэта вось якраз такі мы будзем працаваць, па тыпу, студэнты будуць проста працаваць у розных месцах. Everyone who's in the internship program, please follow me to the back entrance. We'll provide you all with uniforms. Once everybody's dressed, we'll get to work. Окей. У бургернай будзем дапамагаць. When you're done there, could I ask you to take the trash out? Яна мае закарэшкі, магчыма. У мяне спачатку я думаў, што гэта настаўніца матэматыцы, але ёсць падазрэнне, што літаральна з таго, як вобраз электронны зроблены, а хутчэй за ўсё гэта яна. You look good in that uniform. Forgot you chose this place too. Yeah, so I guess we both picked the same place for the internship program. You're already a step ahead of me, though. I overslept like hell. Whoa, damn it! Oh, I really screwed this one up. Coming in late on my first day, they're gonna be so pissed. I know a guy who works here. He said the manager's a real hard ass, and I really don't want to go in now. What do I do? Ён прапусціў, ён таксама павінен быў сёння быць тут, але прапусціў, праспаў. Dude, you're the... No, wait. Even if you back me up, I can't just tell them I overslept. Не, ты просто прыбярэш і гаворыш, што праспаў, і выбачаешся. I was here all along. Put on a uniform and stroll in like nothing happened. I'll just say my stomach wasn't feeling so good, and I was in the bathroom this whole time. Не, хлопец, гэта не спрацуе. Please, do me a solid. Grab me one of those uniforms and bring it out here. I'll treat you to any food you want. You can look at my homework, so please. Гэта табе не дапаможа. Oh, come on, man, you gotta help me. Just hop on in there and grab it real quick. If you hide it under your shirt, nobody will... Oh, there you are. Working hard. Seriously? Why do I get stuck having to supervise 2 classes worth of students? I'm suddenly the young and spry teacher when it's convenient. Sorry, I shouldn't be complaining to students. In any case, it looks like you two are doing just... Я упэўнены зараз, што гэта Мая. Чамусьці я зараз вось просто што яна гаворыць. Why are you still dressed like that? Wait a minute, don't tell me. Яна пачала скардзіцца студэнтам на тое, якую справа. Are you kidding me? How many times did I tell you all to be here not a minute late? Jeez. First someone skipping out, and now this? Why does it always have to be my class? What? Somebody skipped out? Well, that's just terrible. Talk about a failure of a human being. So, who was it? Don't you grin at me like you found a friend. More importantly, I sure hope you called to let them know you were going to be late. Well, you see, I guess my schedule just didn't line up.
call first when you're running late. It's common sense. Ugh. I'm definitely getting a talking to later. You're going to go apologize right now. Wait, now? I need to gather my thoughts first and, And what exactly do you mean by that? You're not trying to find some way of getting out of this, are you? Докладно ніхаляр не тримається. Are you even aware of all the trouble you could have caused? You left the team short-staffed. The manager's probably worried. If this were a real job, you'd be fired on the spot. Now, go in there and apologize. Be ready to accept whatever punishment you get. yes, ma'am. Oh, yeah. I'm already pretty late as it is, and it is all my fault. If it makes you this upset, you shouldn't have been late in the first place. Да ладно, він просто проспав. Remember, when you apologize, try to explain how you'll improve for next time. It reflects on you better. And no excuses. Make sure you really mean it. You got that? Makes sense. Well, here I go. Guess I should go put in an apology from my side as well. Oh, by the way, have you heard anything from Iori? Так, чув. Він сидить десь у себе там. The very least he could do is call out or something. Атрымліваецца той студэнт, які ўвогуле не пайшоў на ўсё гэтага, это быў Джунпэй. Oh well. Ну і нічога You should get дзіўнага. back to work. Anyway, I'll be going now. Put on a big smile and show them how much you love working service jobs. Я так разумею, гэта будуць хуткія дні. О, адразу тыдзень. Просто прапусцілі. Не, пачакайце-ка, не тыдзень, просто некалькі дзён. 3-4 дзесьці. Hey! Oh, you're looking pretty good. I would have thought you've been working here for years. Да я професіонал. Давайте його. Як я можу вам допомогти? Hi, I'd like to place an order. Looks like you've got the routine down. Maybe they'll hire you full time. Looks like you're doing all right. А що з тобою не так? Oh, it's nothing really. If you don't mind, could we talk for a bit when you're done? Да і без проблем. Hey, manager says to take your break. Wait, what? Mochizuki's here? I see you chose this place too. Well, my internship ended a little А де ти early, працюєш, Рьоджі? Розповіді-ка нам усім. So what? You came here to rub it in my face? You better not start picking up chicks in here. You are literally a chick magnet, you know that? Our sworn enemy. Oh, now that you're here, I'd actually like to get your opinion too, Tomochika-kun. About what? Lay it on me. We got time. Yeah, they told me to take a break too. Come on, this is our chance to chill. And don't even think about wiping tables. You two get along pretty well, huh? I guess I'll go order something. You guys go ahead and find a seat. Hold on, the manager hooked me up with some nuggets. Let me go grab them. Not such a bad person once you get to know each other. Just kinda intimidating at first. I think this should be enough for the three of us. Nice, you know your junk food. Now this is what being a high schooler's all about. So, you wanted to talk about something? Well, it's about Junpei-kun. І що на кон Джунпея? Yori? Aren't you guys doing the same internship? А, ми повинні бути разом з Джунпеєм. Не ми, Йон повинен бути разом з Джунпеєм. Працювати в одному місці. Yeah,
We were supposed to. Але ён так і не з'явіўся. Show up. Until today, that is. I finally saw him. so Ага, we talked ён for- толькі сёння з'явіўся, ён прапусціў амаль увесь тыдзень. Did something happen to him? Well, at first glance, he looks like he's goofing off as always. Угу. Говорять, що Джунпей на перший погляд він виглядає быццам би так, як і заўсёды, ну, нясе лухту нейкую. Feels like he's forcing himself. Але виглядає також, що быццам би йому вельмі складно з гэтым. When I look into his eyes. You know, Mochizuki, you're really starting to get on my nerves. Huh? Oh, sorry. Why? You're that good looking, but you still watch out for your bros? You're too perfect. What are we even supposed to do about this guy? Anyway, I don't know what's up, but I guess even Iori's not immune to getting bummed out sometimes. Guess that shouldn't be surprising. No one ever said being a teenager was easy. Let's give him some space, yeah? He's got this guy living in the same dorm. That's a recipe for recovery for sure. So don't worry, I'm sure Iori will bounce back in no time. Yeah. Well, nothing more to do but take him to karaoke sometime. I'll let him know you were worried about him. Thanks, Tomochika-kun. Oh, crap, the time. Yeah, I gotta get back to work. I didn't even get to eat any of this. It's up to you now, Mochizuki. I don't think I can eat this much. Guess I'll go ask for a to-go box at the register. He's probably right. I'm sure Junpei-kun will be back to his cheerful self again soon. Ми з того моменту так і не бачили, що Джунпей отримлюється амаль увесь тиждень. You're his best friend, right? I know I'm the one who asked, but I feel a little awkward hearing that. I have to admit, I'm a little jealous. I never really had someone like that before. Before. Знову він нешта у свої думки провалюється. What about now? Oh, sorry. Don't mind me. Seeing Junpei-kun like that had me worried about you as well. But I guess you're doing just fine. It's just... I don't like it. Що конкретно тобі не подобається? Seeing you, І? seeing my friends in pain. Окей. Sorry, I didn't mean to drag this on so long. See you later. Good luck on the rest of your shift. Окей. Ці нададуть нам можливість порозмовляти з Джунпеєм. That's... I... Yeah. Yes. Окей. Наші росинки виросли, а Джунпея ми ніхто ніде не побачимо. Вітаю, Карамару, бачиш? Ось Джунпея в углу у куті стоїть. Але ми зараз пойдемо за росинками, тільки потім з ним порозмовляємо. Так, нормально мы так шпината набрались. Давайте, може... Пересадживаем на бульбу. Уже хопить у нас этого шпината. Больше что он скончился. Я не памятаю, где я его сдобыл-то. Как посадить. Так, Джунпей. Поверх ниже. Джунпей, давай. Говори, что там. Окей. Я мне звычайным. Окей. Что у нас там? Яшчэ нейкія спасылочки засталіся.
Ага, мы можем подвысить адносіны з кімсьці на наш выбор. Блин, я страціў. Я прадзяўбаў карацей гэты квіток. Альбо не. Альбо я не у мяне. Так, як стало менш. Яны по квіткі для того, каб падвысіць адносіны з кімсьці. У тэлемагазине? Не-не-не, там мы набылі квіток по типу для сайт знаёмств. І можна патрэніраваць свой досвед на падобных людзях, на тых, каго мы ведаем. Неяк так, там такая логіка апісвалася. Але халяра з ім, гэта літаральна просто каб адносіны падвысіць. Як бы яна там не называлася. Блин. Все меньше и меньше літаральна чаго можна рабіць. Давайте... ну тут я нават і не папрацую. І гэта не палепшыць ні халеры. Якія яшчэ варыянты? Бургер гэта... у мяне ёсць по тыпу зрабіць чэлендж. Ёсць такая штука. Калі мы зробім чэлендж у гэтай бургернай, то мы атрымаем нейкую узнагароду ад Элізабет. Окей. Там можа правільныя варыянты трэба рабіць адказу, каб працягнуць рабіць гэты чэлендж. Новы чалавек? Новыя людзі ў Тартары. 4 дні да поўні. Зараз у нас прыкладна паўгадзінкі да канца стрыма. Тартар нават калі мы пойдзем, то каб потым праз паўгадзінкі 30-40 хвілін сысці ўніз хаця бы ў Тартары. Бо гэта, я так разумею, і будзе апошні момант, калі мы гэта можам зрабіць. Так. Ну так, гэта будзе планам. Так як поўня не дасць нам магчымасці выратаваць пазней, то мы зараз пабавім час з Кіріджа і пойдзем у Тартар. Сёння ў бургерную. Well, technically, yes. But I did pass by once with Akihiko. So, I understand that you don't eat with utensils here? My lack of knowledge on this subject is a serious problem. In all honesty, it's a good thing you're here. Is it actually profitable to sell these items at such low prices? I'd be interested to know the average cost per unit. Oh, sorry, I found myself lost in thought again. In truth, I didn't ask you here just to eat. И навошта ты меня позвала? I wanted to express my personal thanks to you. Right now, our strength and conviction are being tested to their limits. We've only made it this far because we've been blessed with each other's partnership. I know I've been asking a lot of you, even more than the others, but I truly appreciate it. I just wanted to make sure you knew that. Окей. Яна падзякувала нам за тое, за ўсё, што мы робім, бо для каманды гэта складаны час, і без нашай дапамогі ўсё гэта было бы немагчыма. Oh, I didn't realize we were talking for so long. It would be rude to let the food grow cold. Shall we begin?
Добра, зараз зайдзем у тартар. Мы дакладна яго не скончым сёння, гэта дакладна. Разлік будзе як мінімум на... Окей. Keep your chin up, Junpei. I know. So what'd you want? This came from the hospital. Это прыйшло са шпіталю. Is this? Это скетчбук Чидоры. They found it while they were sorting through her belongings. Яны знайшлі гэта, калі праглядалі яе рэчы. I know. I gotta snap out of this, but Я ведаю, мне проста трэба прыйсці ў сябе, але гэта так складана. Hey, Junpei, can I take a look? Джимбей, ці магу я паглядзець? you probably wouldn't understand her drawings anyway. А чаму ты ўсё роўно не зразумееш яе малюнкі? What the? Якога? Wow, it's really good. Даволі добра. This is amazing. Who wouldn't understand a drawing like this? Хто бы не зразумеў такі малюнок? І што там за малюнок? What? It's It's a detailed portrait of Junpei's. А, яна яго і нам... Ну, блін, я не ведаю, чого я чекав. Яна Джунпей намалювала. Chidori. Junpei. It's like she's telling me to stop moping around. Junpei-kun. Okay. I'm gonna fight to get rid of the Dark Hour. Ён... Я пропустил яго фразу, не перакладаў. Ён сказаў, што такое адчуванне, што яна мяне падбадзёрвае нават зараз. Ён збіраецца змагацца, каб пазбавіцца ад цёмнай гадзіны. I'm sorry for all the times I snapped at you. Я выбачаюся ўсе разы, калі я раззлаваўся на цябе. I still hate to admit it, but just know I'll be Мне ўсё яшчэ складана гэта прызнаць, але ведай, што я буду разлічваць на цябе. Адзіна было б, калі б там быў малюнок Карамару. Было б круто, калі б там быў малюнок Карамару. Оу, даволі магутная магчымасць. Аграменны огненны урон, гэта Massive, гэта, мне падаецца, самы высокі ўзровень колькасці урону. На аднаго ворага ігнаруе любы рэзіст і поўнасцю вяртае здароўю Джунпею. То бок, зараз Джунпей, калі яму разагнаць яшчэ яго характарыстыку яго характарыстыку з крытамі, ён можа карыстацца сваімі фізічнымі атакамі як ашалелы. Бо калі ён наносіць крыты, тады ён атрымлівае сабе яшчэ сваю тэургію. І потым яшчэ выкарыстоўваць вось гэту атаку і вяртаць сабе поўнасцю ўсё здароўе і паўтараць па новай. Junpei. Это атрымліваецца, мне падаецца, 9 ўжо ўзровень. Так, 9 ўзровень з усёй камандай. Так, Джунпей, з тобой можна бавіць час? Якой бавіць час? Так, мне нельга. Бо характарыстыку гэтую разагнаць яго. Статы. Чаму ў мяне ў Кена і Карамару не падняўся ўзровень? Усё это мяне цікавіць. Ну ладно, ідзем у тартар. Зусім не тое, каб шмат часу. Пачнем зараз і дакладна будзем працягваць у наступны раз. Новая аркана. Ці ёсць у нас месца для персон? Няма амаль. Трэба аб'ядноўваць персоны. Welcome to the Velvet Room. Аб'яднаем К. Зарэгістраваць штосьці патрэбна? Патрэбна. All registered. Will you register it
to the compendium? Прызваць. Вось зараз мяне цікавіць. Мы атрымліваем час ад часу нейкія новыя персоны. І мне цікава, ці гэта неяк... This persona, yes? This persona, Эту yes? персону мы хутчэй за ўсё не прызовём ніяк. Ага, і тут яны недаступныя. Ванадзіс, Анат. This persona, Не, гэта я ўсё дадатковыя. This persona, yes? Мне падавалася, мы нейкія моцныя... Можа, мы толькі аб'яднаць можам. Так, самыя нізкія бярэм. Калі аб'ядноўваць тут з кімсьці, напрыклад. Блін, усё херня ў нас. Во, можна зрабіць Атропоса. This Бінае persona на is гэтаму. please choose what skills to inherit. Рэгенерацыя няхай будзе. І нешта ось такое, напрыклад. It appears it will well then. Shall we begin? Атропос ёсць. У нас зараз 57 ўзровень. Это значит, што вельмі высока мы ўсё роўна не падымем нашых персон, якія зараз ёсць. Are you satisfied with this? Вось гэта, можа, пааб'ядноўваем зараз. Імператрыца павешана атрымаецца. Блин, мы неяк быццам бы ніжэй толькі атрымліваем іх. Давайте. Усё роўно возьму. Верагоднасць крыта няхай будзе. Тропас гэта на змойраў. Так, там яна нават з ніткай і нажніцамі. Даволі слабыя магчымасці тут. Давайте. Блин, яшчэ можна ўзяць, да што ж такое? Ну, няхай так. It appears it will receive well. Нам бы для лячэння нешта персону нейкую. Бо зараз усе атакуючыя, якія мы робім. Так, забываемся якраз таки на непатрэбныя вось гэтыя. Войны слабыя ўжо занадта. Так, ёсць. Яго можна аб'яднаць далей Дайсоу і Джоу, чтоб ты не было. А за Атропаса можна нешта? Не, он так 59 ўзровень. А яна. Выбачаюся. Так, Сукуба можна. Ама няма куды аб'ядноўваць. Небірос. Давайте вось гэта. Не, пачакайце-ка. Гэта 48 плюс 49 атрымаем 52 ўзроўня. Так, нормально, падыйце. Слабая. Вось гэта добрая, можете сабраць. Цемра Паусім. Слабая. Вось так возьмем. На 10 узроўняў ён мацней стане, бо у нас вельмі добры social link з гэтай арканай. Насамрэч, мне падаецца, гэта з Майяй яе social link. Там плюс 10 узроўняў просто наверх. Можа нават яшчэ больш, я не ведаю. Дакладна не упэўнены нават. Сексі дэнс, цікавая здольнасць. Для Сукуба так. Лагічна.
Моя моц Небірос. Моя моц як генерала пекла твоя для використання. Окей. Ніяк не так я собі уявляв генерала пекла. Ну так, зараз він до халяри узровню отримаємо. Так. Это по усім. Усіх ворогів, у яких страх. Маланка. Давайте вот от этой темы позбавимся. У яго есть просто магчымасць, вот, у 2 скилла накласти на усіх. Одним скиллом ён накладвае страх на усіх, а другим ён можа высокая верагоднасць просто убить усіх, на кімсьці ёсць страх. Давайте позбавляться буду литерально. Усё. Ён максимального узроўня. Ну, неблага. Неблагая персона атрымалася. Оу, на што яна змянілася? Эй! Блін, у яго скилл змяніўся з таго, што мне было патрэбна, на то, што мне не патрэбна. Блін. Ну, добра. Я дазволіў, я сам пагадзіўся на гэта. Так, у нас код яшчэ ёсць. Усё яшчэ. Код. Цябе можа з кімсьці змяшаць? Неяк карысна можна. Не. Падаецца, не. Зараз. Адзінае, што памылку можа зрабіў, трэба пераглядзець, якія ў нас элементы. У нас зараз не хапае элементаў для персон якога-небудзь. 154 паверх, яна гаворыць, наведаць мне. Галя адмена. Зараз паглядзім, ці адмена, ці не. У гэтага ёсць цемра і маланка. Добра. У гэтага ёсць. Цемра маланка ёсць. Святло ёсць. Ветер, лёд ёсць. Агонь нам толькі патрэбны. Лячэнне нейкае, якое-ніякае ёсць. У нас няма агня. Трэба яшчэ кагосьці просто набыць, просто каб быў гэты элемент. З іншага боку, я збіраўся ісці з Джунпэем зараз. Давайте не, давайте просто будем карыстацца магчымасцямі Джунпэя і там паглядзім. Блин, я ж потым буду шкадаваць, што калі я Джун... Не, трэба ўсё ж таки выдаць. Я зусім не ўпэўнены неяк. Просто гэта цэлае месца толькі дзеля персоны, у якой ёсць агонь. Узроўню самых высокіх шукаем 57 мы атропусам не выцягнем. Не агонь. Не агонь. Сама не. Не. Вось, ёсць. Ганеша. А что-то там? Ага. Ну, давайте Ганешу заберем. Ой. Не то я натискал. Дык там хапае. Мы нормально так з індыйскага пантеона натаскалі раней. Просто я ніколі з увагі не рабіў. Ганеш, гэта нават у нас быў. Гэта мы прызвалі персону, якая у нас уже была. Просто вы... Есть магчымасць, калі вы зарэгіструеце персоны, то вы можете прызываць гэтую версію персоны, якая была. А чаму там кроў цячэ? Змяніўся. Мне падаецца, малюнак Тартар змяніўся. Так, з яго зараз кроў цячэ з кожнага паверха. Малюнчик розны. Вось там кроў. Вось тут кроў. Вось тут яшчэ.
Так. Блін, на якому? Мені вона сказала на 124? Блін, який поверх вона сказала? Good day. Е, Oh, yes. Is that true? Почекайте-ка. Very well. Зараз, може, лох я можу якогось розмови. А, де вона говорила тільки що? — 154. Добре, хоч не так низько. 154. Так, дякую, дякую. Починаємо тоді отсюда і пойдемо вверх. Я тільки ідіот, який не сформував команду. А, ні, покинемо якось. Нехай буде. Нам потрібно зараз Крамару і малого ще підняти по уровню. It's really encouraging to see how Koromaru is always so cheerful. Наводші греки усі більше трапляють. Ну, там в основному, так, греческих фантон до холери, і японського так само. Може, японського і китайського. Я пам'ятаю, що докладно бачив ніякі китайські персони. Мені питається, для Крамару мені зброя ніяка нова. Нагорая. Так. Давай-ка Нагорая буде. О, і ось зараз яны одразу піднялися до... для їх на 10, там 12 узроўні. Зараз яны резко догонят нас. Так, это поднять. Барьер на фізичні атаки. Бафы. Блин, электрычнасць нехай будзе. Бафы зняць з ворагаў вельмі сітуатыўна, але можа быць... Может быть Раджа. Я не подумал. Нагараджа. Мае сенс. Блин. Моцная фізична атака на одного ворога. Чтоб такого позбавиться. Не, я позбавлюся вось гэтага новую магчымасць нават. Оу, я толькі зараз зразумеў, можа вось гэтае падняць. А, это падняць. Окей. Моцную атаку у одного. Soul Shift. Калі перадае атаку... можна таким чынам ману атрымліваць. Добра, але пазбавімся таго, што я не вельмі жадаю выкарыстоўваць. Напрыклад, вось гэта. Нізкая верагоднасць забіць цемрай усіх ворагаў, але ж гэта нізкая верагоднасць на ўсіх ворагаў і... Ага, і вось мы якраз таки мы атрымаем... Блин, що ж такое, що ж ты будешь рабіць? Гэта паспрабаваць усіх забіць. Ну давайте заменім вось гэтую. Тут на одного ворага. Аналагічная. Ну все, больше не помешается у яго. На конт Раджи давайте поглядим. Король Нага. Получеловек, полузмея. Из хінду. Ось яшчэ, калі ласка, Індыя. Вітаю. Ветер. Маланка. Темра. А давайте попробуем, может спрацуе.
Одразу заберу всіх. Молодчина, Карамару. Так, але ж я забывся, мне придется ось то, что предмет ему дать. Зброю. Подвышая вероятность крита. Косточка. Але ж... У яго спрытнасць плюс 5 і подвышае моц цемры. Не, пакінем як ёсць. У Кена... Толькі калі ўзяць больш... Я не упэўнены, можа мне лепей такое ўзяць. Вось это так, новую зброю сабе возьмем. Кена можа тое, што пакінулі мы. Так, у Юкары можа нешта новенькае? Не, няма. Ну і у Карамару таксама нічога не змянілася. Яму бы зброю новую набыць. Вось што я прадзяўбаўся, гэта зброю і новыя Ці ёсць на яго абутак? Я яшчэ ні разу не бачыў на Карамару абутак. Ну, там просто ён ёсць, па тыпу... Тэхнічна ён як бы існуе. Гэта па тыпу голыя лапы. Дзе там куфар? Пусціце мяне да яго. Мона Карамару і рэвальвер адновіцца. Было бы самая цудоўная рэч. Так. Давайте фізічна. Так, зразумела, фізічна атака была дрэнная ідэя. Лёд у вас слабасць, так. Ну, вы, вядома, вам будзе пофіг на нейкае святло, напрыклад. Где мой там лед? Так. Возьмем эту картку, халярзи. Тут заберем усе куфары и пойдем. Вороги уже зовсім слабенькие тут для нас. Для нашего 57-го уровня. Еще что-нибудь тут засталось, не? Я тут только бачу. Дается все. Побегли далее. Так, все добро. А где там выход? Выпустите меня отсюда. Ось тут. Больше ничего. Телепорт, але гэта не дапамагае. Мне ён зараз не патрэбны. Пачым за часам, бо я так думаю, до наступнага телепорта мы дойдем, и там уже будем захоўвацца. 10 так. Каточек. Окей. Это был один из тех людей, яких мне треба було врятувати. What?
Так, мы запытаем когось ці прыйсці за ім падабраць. All right. Угу. Ён мне даў падмет нават каточак гэты. Добра, ідём шукаць людзей. Было бы добра паглядзець. Блин, мне трэба было бы можа вяртацца да пачатку і паглядзець, колькі людзей у гэтай частцы знаходзіцца. Я маю на увазе на гэтым рэгіёне людзей, якіх мне трэба выратаваць. Грошики давайте. У нас покрыху яны скончваюцца. Будем набирацца імі па першай жа магчымасці. Мне трэба будзе яшчэ проста рэчы прадаць. Так, вот у нас есть телепорт. 151, наш самы высокі паверх, гэта 161, вось на яго і перайдзем адразу. Бо нам трэба скончыць гэты рэгіён, і пасля гэтага рэгіёна ёсць яшчэ новыя, у якім людзі і павінны быць, то бок мы нават не ў тым рэгіёне, у якім нам трэба людзей ратаваць. Я сказаў до наступнага тэлепорту, але на тэлепорт мы знайшлі літаральна за 2 хвіліны. Блин, на мяне цень напал. Зараз яны пачнуць першымі хадзіць. Іх нейкі нават смешны ўрон. Літаральна мы прабіваем іх просто жесть. Мы можем просто их звычайными атаками забивать. Фигня некая. Так, ветер хоть на кого-нибудь працуе? Мы не ведаем нават. Некія паніклыя, мы накладваем статусы зараз. У нас амаль у кожнага персонажа ёсць нешта, што накладае статус по пачатку бойкі. Таму мы просто разносім гэта. То бок, напрыклад, статус не страху, альбо штосьці такое можна накласці просто зараз пачатку бойцы рандомна, не падаецца ў крамару такое. Плюс яшчэ гэты вораг, мне падаецца, быў напужаны. Так. Не будем набірацца персон, бо можа б дрэнна была ідэя браць папярэднюю. Зараз будем браць персоны толькі больш на наступным рэгіёне. Гэта ўжо даволі слабыя для нас. Там дзверы манат, якія... хутчэй за ўсё не. Іх нават не будзем адчыняць. Не пад наш узровень усё ўжо. Так, тэлепорты нешта нам даюць просто да халеры іх. Калі патрэбна, калі яны вось літаральна не патрэбныя, гэтыя тэлепорты, іх да халеры. Калі патрэбныя, зразумела, мы ніводнага не пабачым. Ага, цемра лечыць.
Так, світло. You better watch it. Darkness has no effect on this enemy. Знайшли слабость. Дві 500 за Invincible. Мені видається, він так само дійсно високо успійся. Я зараз тобі поліпшу трохи якость прогляду. Щоб мені була хоч ніяка можливість сачити за тим, що у нас у Google версія відбувається. Так. What to do? Ау. Болюче нечто зовсім. Навіть врубили Карамару. Keep it together. Усім лечимося. Так, у нас на першому місці Гаррі Поттер усе ще заставився, тримається там, але вже не настільки уповнено. Among the Sleep амаль догнав, Void Bastards 15 тисяч, це доволі далеко ще. І The Invincible прикладно на тим же уровні, 14 тисяч. Отримлюється, що у нас у лідерах Among the Sleep і Гаррі Поттер. Гаррі Поттера вже доволі давно просовують. І у мене на п'ятницю готовий одразу Гаррі Поттер. Так, я його рихтував на гэтым компі, так. Among the Sleep, на жаль, яшчэ пакуль не, так што мне прыйдзецца паглядзець у тое, ці атрымаецца у мяне яго падрыхтаваць адразу. Так, Кармару треба буде зараз подлечить. Бо він стратив амаль усю... Не амаль усю, він все здоров'я стратив на попередній бойці. Так, де наші предмети? Будемо використовувати їх у першу чергу. Повністю вертаю все здоров'я. 57. 107. Добре, гэта ўсё цудоўна, але я буду гэтыя камяні выкарыстоўваць. Я адзінае не разумею. У тартары, калі мы бегаем, час ад часу я бачу пер'я, якія падаюць зверху. Яны ўсё і падаюць, і у кожным рэгіёне яны так сабе і паводзяць. І гэта трошачкі дзіўна. Бо няма такога, што гэта было б проста сталёвым рашэннем. Яно да чагосьці нас павінна спасылаць. Як тут звычайна і бывае. Мы не ведаем, ці працуе на яго маланка, паспрабуем. Лечце яго маланка. Гэта асабістыя ворагі увогуле зараз як палова ад моцнага ворага. Гэта моцны зараз асабісты вораг, які выпадкова можа любы цень быць і ёй. Але яны неяк недастаткова моцныя зараз для нас. Так, досвід альбо грошы. Грошы.
пока я ожидаю закупиться зброей и всяким таким, усіляким, то мне может просто их не хапить. Угу. Ворог, якого ми слабості не ведаємо. Давно такого не було. Ну і он вельми худенько кончився. Угу. І нові персони, які прийшли вже. Але ми не у новому регіоні, в який ми потрібно нам прийти. Doing pretty well. There's a treasure chest over there. Three targets. They won't know it hit them. This should be a good test of your strength. But don't get careless. I'll end this. Так, маланки не ведаем. Давайте светло поучим. Ретрапим, то трапим. Pull the trigger. There's I'm still setting up. It'll take a little more time. Чим бы таким вас пробить-то? Знаешь ли слабость? На каузу их. Это две руки. Минус. І ўсё яшчэ невядома. Try something else. А не, чакай, мы ведаем. Might be able to hit a weakness if you Leave it to me. Keep it together. We're winning. Now's our. All right. How do you like that? Угу. У нас есть такі, мені подається. А, ну ми отримаємо додатковий досвід, ось так і зробимо. This is how we do it. I'm always happy to team up with everyone. Так, лестница ось там. Мені подається, усі вороги зараз з нейкімі статусами на гэтым паверсе. Я такое на гэтым не бачыў. Hey, doesn't that chest look kind of different from the others? Але з імі змагацца не будзем. Досвіду ўсё роўна смешна. There's a shadow. Ooh, a treasure chest. Found the stairs. Okay, let's make some progress. Так, просто оббігаємо тіні. It'd be Возле easy імені to цікаво. have a golden shadow here. Yeah. Почекайте, это увесь поверх? Дивный. Две тени і усяго там два покої. Зверманат. Ось тут уже може не має сенс зайти. Зараз ходимо туди. Заганяємо. Зараз будемо шукати вже телепорт, бо мені по краху треба скончувати на сьогодні. Як звичайно, блін, наступно буде праз 1,5 години. All right. Ні, на самом деле, звичайно, прикладно кожна 10 хвилин. Десь так. О, яшчэ ворог слабий до звичайних атак. Нічого простей нельга було знайти. You dodged the attack! Nice one! I don't think you have any skills for this. А. Не, покинемо його. Ще спотребиться на когось більш серйозного.
Не, ўсё ж такі дзверы манат зараз нам занадта простыя на гэтых паверхах. Так, у нас две ёсць. Две крутыя карткі і яшчэ цікавая персона нейка новая. Доминион. Анёл. Блин. Не, возьмем вот эту картку. Максимальный запас маны подвышается на 5. Альбо анёл. Ай, блин. Не, давайте анёла возьмем. Oh, hello. На гэтым паверсе ёсць тэлепорт, таму я, падаецца, адразу да яго і пайду. Можа, я ў бойку яшчэ сутыкнуся, вось тут стаіць адзін. Ай, халяр з ім. Будем стукацца. Атрымалася. Я зараз... Гэта не канец гэтага нашага заходу ў тартар, гэта толькі перапынак, бо я на сёння дакладна не прайду увесь тартар, бо мы амаль не выкарысталі рэсурсаў, прасунуліся на 10 паверхаў, але ў нас трэба адчыніць новы рэгіён, і гэты новы рэгіён яшчэ і прагнаць, то бок там ёсць яшчэ людзей, якіх трэба выратаваць да канца перыяда паміж поўнямі, то бок у нас 4 дні толькі засталося. Таму гэта будзем рабіць ужо ў наступны раз. Гэта займе некаторы час. Вось, а я зараз буду глядзець, у нас чым займаецца, я перадам вас далей. Нагадваю, што галасаванне за гульню, якая будзе ў гэтую пятніцу, ўсё яшчэ працягваецца, і у нас яна працягваецца заўсёды, у любы момант стрыма. І заўтра ўвечары мы будзем ведаць, якую гульню мы будзем гуляць. У нас ёсць зараз два прэтэндэнта на гэтае. Гаррі Поттер і Among the Sleep. Яны вельмі высока ў чарзе, але невядома яшчэ, чым гэта скончыцца. Вось, Among the Sleep я тады, можа, сёння-заўтра пагляджу, каб у мне была магчымасць адразу, я быў упэўнены, што я змагу яе пастрыбіць. Так. У нас зараз бачу, што Вульгарыс гуляе ў Сталкера, Shadow Чорнобыль. Крывічанка зараз у Рокі. Што гэта такое? Зазірнуў. Складана зразумець. Не ведаю. Так, добра. Яшчэ глядзім. Бачу, што і Куткі гуляе у Вінтерс. І Evil Dive зараз у AI The Somnium Files. Мне падаецца, гэта навелла была. Альбо не. Выглядае як навелла. Яшчэ дадатковае анімэ. Я вам сёння трошечкі змяню тэмп. Я ўсё ж такі перадам вас. Кінуць дайс? Давай. Блин, у мяне, на жаль, далёка. Я, можа, не, у мяне нават онлайн дайс бліжэй будзе. Яшчэ праверу, давайте уже, каб для поўнай выбаркі. Паглядзім, хто на ютубе што робіць. Але гэта будзе занадта позна. Сёння будзе стрыміць яшчэ малаток. Увечары. Пазней прыкладна праз гадзінку. Мы праходзілі праз 40 хвілін. Так што так, давайте я падкіну дайсік. Альбо не, давайте я вас адразу да крывічанкі адпраўлю. Гляджу нешта цікавенькае. Давайте я вас туды. Жадаю добрага вечара. І зноў жа, пабачымся заўтра. У нас працяг 4-го эпізоду The Long Dark. І мы будзем даведавацца, хто у нас пераможца будзе на пятнічны стрым. Жадаю добрага вечара і пабачымся пазней.